Добрый дзень, паважаныя тэлегледачы. Сёння ў праграме «Святыні Беларусі» мы наведаем невялікі горад Вілейку, які утульна размясцілася на рацэ Вілія. Раскажам пра унікальную царкву Святой Марыі Егіпецкай, адзін з выбітных помнікаў праваслаўнай архітэктуры ў Беларусі. Гэты храм, размешчаны ў маляўнічым кутку горада, прыцягвае паломнікаў, гісторыкаў і аматараў архітэктуры сваёй велічнай прыгажосцю, унікальнай гісторыяй і духоўнай атмасферай. Раённы цэнтр, горад Вілейка, знаходзіцца на рацэ Вілія крыху больш за 100 кіламетраў на паўночны захад ад Мінска. Датай заснавання горада Вілейкі лічыцца 1599 год. Аднак сляды старажытнага гарадзіша сведчаць пра тое, што паселішча ў гэтай мясцовасці ўзнікла значна раней. Для Вілейкі ў былыя часы вызначальнае значэнне мела тое, што праз яе працякае рака Вілія, дзякуючы чаму горад бурна развіваўся як гандлёвы цэнтр і належаў вядомым гістарычным асобам. У Вілейцы захавалася некалькі архітэктурных помнікаў канца 19-го, пачатку 20-го стагоддзяў. Два найбольш вядомыя з іх знаходзяцца на плошчы Леніна у самым цэнтры горада, недалёка адзін ад аднаго. Касцёл узвышэння Святого Крыжа – помнік архітэктуры неараманскага стылю. Нядаўна храм адсвяткаваў свой 100-гадовы юбілей, і непасрэдна насупраць касцёла знаходзіцца царква прападобнай Марыі Егіпецкай. Помнік архітэктуры візантыйскага стылю, пра што сведчыць архітэктурная пластыка фасада. І характэрна, што на гэтай жа плошчы знаходзіцца помнік Уладзіміру Леніну, правадыру сусветнага пралетарыяту. Жыхары Вілейкі жартуюць, што правадыр паказвае правільны шлях на праваслаўную царкву. Гісторыя царквы Святой Марыі Егіпецкай пачынаецца ў 19 стагоддзі, калі Вілейка актыўна развівалася як цэнтр духоўнага жыцця рэгіёна. Храм пабудаваны ў 1865 годзе па благаславенні мітрапаліта віленскага і літоўскага Іосіфа Сямашкі. Мітрапаліт Іосіф у свеце Іосіф Сямашка і епіскап рускай праваслаўнай царквы. З 1840 года архіепіскап літоўскі і віленскі, ганаровы член Пецярбургскай акадэміі навук. Вядомы сваёй роляй ва ўз'яднанні уніяцкай царквы паўночна-заходняга краю з праваслаўем, актыўна супрацьстаяў паланізацыі краю. Таксама дзейную падтрымку і ўдзел у будаўніцтве царквы прыняў віленскі генерал-губернатар Міхаіл Мураўёў і вілейскі маршалак дваранства, калежскі асэсар Канстантин Снітко. На разгляд было прапанавана некалькі праектаў будучай царквы, розных памераў і стыляў. Выбар упаў менавіта на праект Аляксея Полазава. Ён займаў пасаду віленскага губернскага архітэктара. Да гэтага часу архітэктар ужо спраектаваў у Віленскай губерні каля 40 праваслаўных церкваў і іншых культавых пабудоў. 6 мая 1864 года при торжественной литургии было освящено место и произведена закладка нового православного храма в уездном городе Вилейка. Место было выбрано не случайно. Это церковная земля. Рядом находилась деревянная Свято-Николаевская церковь, которую в 1884 году разобрали и перевезли в местечко Мядель. Проектные работы и строительство церкви было поручено виленскому гражданскому архитектору Алексею Полозову, а финансовые средства на строительство церкви пожертвовал статский советник Аполлон Редкин, который на то время проживал в Санкт-Петербурге. Аполлон Редкін ахвяраваў на той час велізарную суму на будаўніцтва храма. Камер-юнкер і статскі саветнік, які ўжо ў той час паспеў пабываць на пасадзе арлоўскага віцэ-губернатара, быў чалавекам не толькі набожным, але і вялікага сэрца. Ахвяраваць грошы на храм у такі смутны час мог толькі высакародны чалавек. Аполлон Редкін быў знаёмы з віленскім генерал-губернатарам Мураўёвым. Яны былі даўнімі знаёмымі і саслужыўцамі. Відавочна, што Редкін, даверыўшы свае грошы Мураўёву, ведаў, што яго высілак не будзе марным. І не памыліўся. Храм быў закладзены ў царкоўным квартале побач са Свята-Мікалаеўскай царквой. Каб вызваліць пляцоўку, давялося знесці сядзібу святара Іларыёна Выржыкоўскага. Асвячоны храм быў праасвяшчэным Александрам, біскупам Ковенскім. Першым настаяцелем храма быў прызначаны святар Іларыён Выржыкоўскі.
К лету 1865 года строительство церкви было завершено, и 22 августа 1865 года, эта дата по старому стилю, церковь была освящена во имя святой преподобной Марии Египетской. Это было желание самого Аполлона Риткина. Иконы для главного иконостаса в церкви были написаны известным русским художником Михаилом Николаевичем Васильевым. На то время он профессор исторической живописи Санкт-Петербургской академии искусства. И сегодня в храме, главном иконостасе, можно увидеть две иконы. Они такие в круглых формах. Это одна храмовая икона преподобной Марии Египетской, а вторая – это образ святого Александра Невского. Цікавы факт, што для будаўніцтва царквы ў памяць пра загінуўшых рускіх воінаў прапаноўвалася не толькі вілейка. Аднак мітрапалітам Іосіфам Сямашкам было заўважана, што менавіта ў Вілейцы і ваколіцах няма ніводнага каменнага праваслаўнага храма. Царква прысвечана святой Марыі Егіпетскай, адной з самых шанаваных хрысціянскіх святых, сімвала пакаяння і духоўнага адраджэння. Нават нядзеля 5-га тыдзеня Вялікага пасту носіць назву прападобнай Марыі Егіпетскай. Яе подзвіг змены граху ў святасць стаў адным з самых вялікіх у гісторыі царквы. Трэба адзначыць, што гэты храм адзіны ў Беларусі названы ў гонар святой Марыі Егіпетскай. Сёння ў гэтым святым намоленым месцы нясе сваю пастырскую службу пратэерей Вячеслав Вабішевіч. Сама святая Мария, она родом с Александрии, с Египта. Когда ей исполнилось 12 лет, она оставляет родительский дом и уходит с дома. И начинает жизнь свою, плохую, можно так сказать. 17 лет она предавалась блудной страсти, и вот однажды в городе она увидела, когда группа паломников садилась на корабль, и она вместе с ними села на корабль, но не для того, чтобы поклониться на святой земле святыни, а для того, чтобы и там соблазнять людей на корабле. И вот когда они приплыли на святую землю, паломническая группа, она вместе с ними пошла в храм в честь воскресения Господня. И там она захотела зайти в храм. И когда она захотела зайти в храм, то некая невидимая сила останавливала ее у порога. Как она ни пыталась, она не могла зайти. И вот благодать Божья касается сердца преподобной Марии, и она поняла, что именно грехи ее не пускают. Она воззрела так глазами горе, увидела икону Божьей Матери. Она говорит: «Матерь Божия, если я сейчас зайду и поклонюсь святыне, то я обещаю, что я больше никогда этого делать не буду». И вот представьте себе, это невидимая сила, которая вот недавно ее не допускала в храм, это невидимая сила, то есть мы знаем, что это Божья сила, она как бы поднимает Марию, все расступаются, она заходит в храм, поклоняется святыне, выходит из храма в притвор, обратно идет к иконе Божьей Матери и говорит: «Матерь Божия, будь моей поручительницей моей жизни». Оставляет этот храм, идет, причащается возле Иордана, уходит за Иордан в пустыню, и там 47 лет пребывает в пустыне, борясь со своей страстью. Воцарится Господь вовек, Бог твой Сионе в роды рода. Мир всем! Пры будаўніцтве святыні архітэктар Полазаў вырашыў строга прытрымлівацца абраны зацверджанай лініі аблічча храма. Архітэктурная пластыка будынка была запазычаная са старажытна-рускай царкоўнай архітэктуры. Аркатурныя паясы, кілепадобныя аркі, цыбульныя главы, парафіляваныя карнізы. Сам храм невялікі, бабінец званіца, трапезная, малітоўная зала з бакавымі прыдзеламі, паўкруглая апсіда.
Чатырохсхільны дах завершаны невялікім пяцікупалем, узведзеным на чатырохграннай платформе. Традыцыйнай цыбулепадобнай галоўкай завершаны гранёны шацёр званіцы над прытворам. На буйных гранях шатра прымацаваны гадзіннікі. Галоўны ўваход аформлены высокім парталам з круглым акном ружай і кілепадобнай аркай у завяршэнні. Ва ўсім архітэктурным абліччы царквы выразна вылучаны дэталі і формы. Як кажуць прыхаджане, храм здалёк падобны да выдатной русской разбяной шкатулки. Этот год для нашего храма, он знаковый год. Почему? В сентябре нашему храму исполняется 160 лет. 1864 года, 18 мая, по благословению митрополита Иосифа Семашко было начало строительства этого храма. Буквально через год, 1865 года, 5 сентября, был освящен наш храм. В этом году церковь отмечает 160 лет. За 160 лет церковь и ее прихожане пережили многое. Это и революции, и 2 мировые войны, но церковь выстояла и не закрывалась ни на один день, даже когда проходили ремонтные работы. Церковь сохранила свой архитектурный облик и вернула вот этот белый цвет, потому что еще до недавнего времени настолько привыкли величане, что она была выкрашена в голубых и белых тонах, и многие возмущались. Так вот, не знали о том, что первоначально именно был белый цвет. Этот храм, он очень дорог для нас чем еще, что этот храм посещал патриарх Тихон 2 раза. Вот, совершал здесь богослужение. Вот, и в честь сейчас год столетия патриарха Тихона, да, и для нас это тоже очень дорого, что в этих стенах молился сам патриарх Тихон. Шлях служения святителя Тихона неверагодным чынам уплятаецца ў жыццё нашай беларускай зямлі. Архіепіскап Віленскі літоўскі Тихон Белавін, будучы патрыярх маскоўскі і ўсей Расіі, наведаваў Вілейку ў 1914 і 1916 годах. Па ўспамінах краму вілейцы зрабіў на архірэя станоўчае ўражанне прыгажосцю самога будынка і шматлікасцю прыгажан. А яшчэ адзначыў патрыярх Тихон, што распісаны храм не горш за многія маскоўскія, і гэта не дзіўна, бо іконы для іканастаса напісаў Михаил Васильев, прафесар гістарычнага жывапісу Санкт-Петербургскай акадэміі мастацтваў. У сярэднім ярусе іканастаса 2 абразы ў круглых рамах. Святы верны князь Александр Неўскі і храмовая святая, прападобная Марыя Егіпецкая, пэндзля знакамітага мастака. Яго іконы і рэлігійныя карціны адрозніваюцца высакароднасцю, строгасцю малюнка, прыемнасцю фарбаў і вытрыманасцю стылю ў духу праваслаўя. От основания храма в нашем храме вот 2 киота, которых вы видите. Это киот с иконой Владимирской иконы Божьей Матери и киот с иконой виленских мучеников Антония и Иоанна Евстафия. Для нас эти иконы дороги, особенно икона Божьей Матери Владимирская. И сейчас я понимаю, как в народе говорят, намоленная икона. Намоленная – это когда иконе много лет, и люди сколько уже лет приходят и молятся Божьей Матери. И мы верим, что сколько раз Матерь Божия помогает людям, и особенно тем, кто прибегает к этому образу. Уже вот сколько лет, я 4 года здесь несу послушание, но я много раз слышу от своих прихожан, что именно от образа Божьей Матери, когда люди прибегают, то именно помогает Матерь Божия именно к этому чудотворному образу. И мы, конечно же, многие люди это уже на своей жизни уже проверили. Вот. Кіёт з выявы віленскіх мучанікаў Антонія, Іанна і Еўстафія бясспрэчна унікальны і гонар вілейскай царквы. Выявы святых выкананы ў традыцыйна-роставай манеры. Віленскія мучанікі Антоній, Іанны і Еўстафій – праваслаўныя хрысціяне, забітыя ў Вялікім княстве літоўскім у 40-х годах 14 стагоддзя. Нават мощам святых давялося перажыць ганенні ў савецкія часы.
У 1920 годзе савецкімі ўладамі быў арганізаваны паказальны працэс віленскіх угоднікаў. Суд пастанавіў так званыя мощы віленскіх угоднікаў, а ў рэчаіснасці муміфікаваныя трупы перадаць у музей старажытнасці. Брашуры пакуты віленскіх пакутнікаў канфіскаваныя ў данскім манастыры знішчыць. Прысуд канчатковы. Патрыярх Ціхан звярнуўся з лістом да Калініна, тлумачачы, што мощы не складаюць уласнасці РСР, і ўсё ж астанкі святых змясцілі ў маскоўскім музеі атэістычнай прапаганды. Па хадайніцтве патрыярха Алексія I мощы віленскіх пакутнікаў былі вернутыя царкве, і толькі ў ліпені 1946 святыя мощы былі дастаўленыя самалётам з Масквы ў Вільню. У гэты дзень святкуецца новае здабыццё мощаў віленскіх пакутнікаў. Мучанікі Антоній, Ян і Яўстафій уваходзяць у сабор беларускіх святых. Вядома, нельга вылучыць у храме тую ці іншую святыню або абраз, каб сказаць, што ён галоўны. Усе гэтыя святыя ушанаваныя абразы і праз малітвы, да якіх адбываецца дапамога. Вернікі разумеюць, што дапамагае не абраз, а менавіта малітва і Божае заступніцтва праз святога, намаляванага на іконе. Любімая прыхаджанамі ікона велікамучаніка і лекара Пантелеймона з укладзенай часцінкай мощаў святога, якую даставілі з Афонскага манастыра ў імя святога велікамучаніка і лекара Пантелеймона. У 2015 годзе побач з царквой асвечаны новы будынак дома духоўнай асветы, пабудаваны па праекце вілейскага архітэктара Анатоля Каптюга. На фасадзе будынка намаляваны вобраз прападобнай Марыі Егіпецкай. Цудоўная бібліятэка, у якой акрамя сучасных ёсць і старадаўнія кнігі, заўсёды адчыненая для ўсіх ахвотных. Працуе нядзельная школа, праводзяцца гутаркі і з дарослымі. У нас в воскресной школе на данный момент 46 детей, которые посещают 5 классов. Значит, с ними в летнее время мы ездим в паломнические поездки по святыням нашей Беларуси. Это и монастыри, и просто города исторические посещаем заодно. То есть выстраиваем так маршрут, чтобы они посетили и какие-то святыни, и какие-то исторические места нашей Беларуси. То есть познакомились с историей нашей Родины. В нашем приходе, слава Богу, я благодарю за наших прихожан. Почему? Потому что, я думаю, вы сами увидите, что вот эти цветы, которые в храме и которые вокруг храма, это не просто же настоятель сделал, а это люди, которые в этом храме есть, они тоже неравнодушны, они тоже переживают за красоту и благолепие нашего прихода и храма. У храме Святой Марыі Егіпецкай прыгажосць і парадак усюды. Пры храмавой тэрыторыі могуць пазайздросіць заўзятыя кветкаводы. Кветкавыя кампазіцыі, створаныя клапатлівымі рукамі прыхаджанак, дапамагаюць стварыць узвышаны малітоўны настрой і ў самім храме, і за яго межамі. Нядаўна пры храме была арганізавана прасфорня. Прасфорнае памяшканне, дзе пякуць прасфоры, лічыцца адным з найважнейшых памяшканняў пасля храма, паколькі забяспечвае літургічнае жыццё парафіі. Галоўнае хрысціянскае набажэнства – боская літургія, падчас якога здзяйсняецца сакрамент эўхарыстыі. Ён не можа абысціся без пасфор, з якіх святар падчас святадзейства вымае часцінку ва ўспамін усіх жывых і мёртвых праваслаўных хрысціян. Прасфора адлюстроўвае хлеб апошняй вячэры, які Хрыстос падзяліў паміж сваімі вучнямі. Хрысціяне под выглядом хлеба и вина ядут тело и кровь Збавителя и становятся одиное з им. Всегда духовная жизнь, она какая-то скрытая и другой раз очень непонятная и сложная. То есть ты приходишь в просфорню, сделаешь то же самое, грамм до грамма делаешь тесто по рецепту.
и оно не получается у тебя. И неизвестно почему. Может быть, ты вечером мало помолился, может быть, ты утром не прочитал утреннюю молитву, может быть, ты на кого-то разозлился, или обиделся, или еще что-то. Вот. А другой раз и ничего, и все хорошо, даже с Божьей помощью все получается, и очень хорошо выходит. Ничего не трескается, ничего не поднимается, все красиво. Но мы выпекаем в месяц примерно 60-70 килограмм муки используем. Вот. И от 6 до 9 храмов обслуживаем, смотря какие заявки. То есть печем архиерейские просфоры для архиерейских служб. Просфора состоит из двух частей, низ и верх. Нижняя часть олицетворяет наше земное, а верхняя часть олицетворяет небесное. Вот. На верхней части мы ставим печати. Вот печати крестовые, то есть это и богородичные, то есть богородичные. Обычно, когда начинаем делать с богородичных, ну, чтобы Божья Матерь не обиделась. Вот. Ну, вот так вот и трудимся. Паколькі прасфора ахвяра прынашэння Богу, яна павінна быць самай лепшай якасці. Тут прасфоры высокай якасці вырабленыя з любоўю і малітвай. Кожны этап вытворчасці ад замесу цеста да выпечкі ажыццяўляецца з захаваннем строгіх канонаў і традыцый. Бо мэта не проста выпекаць хлеб, а ствараць святы прадукт, які дапамагае людзям у іх духоўным жыцці. Григорьевна, здравствуйте. Так, как дела? Пры краме адчынена царкоўная крама, дзе працуюць вельмі уважлівыя, сардэчныя людзі. Тут заўсёды без павучання і раздражэння дадуць параду, як запісаць запісачку, які абразок набыць або якую літаратуру пачытаць для душы. Што дзіўна і незвычайна, царква была пабудавана першапачаткова з гадзіннікамі. Так і было задумана ў праекце Полазава. Аднак яны ніколі не працавалі. У 2023 годзе царква прападобнай Марыі Егіпецкай была ўключана ў дзяржаўны спіс гісторыка-культурных каштоўнасцей Рэспублікі Беларусь. Храм прападобнай Марыі Егіпецкай здзіўляе унікальным упрыгожваннем, вежавым гадзіннікам са стылымі стрэлкамі. Яны маўчаць ужо 160 гадоў. Разгадаць сакрэт маўклівага гадзінніка спрабаваў былы настаяцель храма і іераманах Александр Шмырко, які, на жаль, пайшоў з жыцця. Ён схіляўся да версіі, што стрэлка гадзінніка, усталяваная на 9 гадзін, гэта час распяцця Хрыста. Але не выключана, што і час пачатку літургіі. Выпускнік Мінскай духоўнай акадэміі іераманах Александр Шмырко папярэдні настаяцель храма прападобнай Марыі Егіпецкай у Вілейцы. За гады святарства ён набыў шырую павагу вілейскай паствы. Яго любілі за светлы розум, прастату, даступнасць для людзей. Ён заўсёды быў рады ад усяго сэрца паслужыць бліжняму, падзяліць з імі і бяду, і радасць. Пабудаваны на мяжы стагоддзяў, храм стаў важным месцам для праваслаўных вернікаў. На працягу сваёй гісторыі ён перажыў перыяды росквіту і цяжкасцяў, у тым ліку войны і палітычныя перамены, але заўсёды заставаўся апорай веры і надзеі для мясцовых жыхароў. Сёння, як і 160 гадоў таму, храм заўсёды адкрыты для вернікаў і іх малітваў. Размешчаная ў маляўнічым кутку горада, царква і сёння прыцягвае шматлікіх паломнікаў, гісторыкаў і аматараў архітэктуры сваёй велічнай прыгажосцю, унікальнай гісторыяй і духоўнай атмасферай.